Божа, Ты праз прыніжэнне Твайго Сына падняў упалае чалавецтва. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія парафіяне, слухачы нядзельнай пропаведзі, вось гэтыя першыя словы сённяшняй калекты, прыдазначаныя касцёлам у 14-ю звычайную нядзелю. Так мы маліліся на пачатку святой імшы. Божа, Ты праз прыніжэнне Твайго Сына падняў чалавецтва. Сын Божы унізіўся, каб нас падняць. І апошні сказ сённяшняй Евангеліі. Я ціхі і пакорны сэрцам. Езус, Сын Бога, усемагутнага, які мае ўладу ад Бога Айца, які прыйдзе судзіць жывых і памерлых, ціхі і пакорны сэрцам. Цяжка нам уявіць, да, Бога такога. Бо наш образ Бога, наше разуменне Божых таямніцаў развышае наше чалавечае мышленне і нашы пачуцці. І тое, як мы гэта перажываем. Давайте паглядзім на Божае Слова ад пачатку, з першае чытанне з кнігі прарока Захарыі. «Весяліся, дачка Єрусаліма, бо твой кароль ідзе да цябе, справядлівы і збаўчы, пакорны, едзе на асле». Вспоминаем вербную нядзелю, калі Езус уваходзіць у Єрусалім, пакорна едучы на асле. І на што ён едзе? Чаго ён едзе ў Єрусалім? Не за каронай, не за валадарствам, не за пашанай і за ўладай. Едзе, каб прынізіць сябе. Прынізіць сябе для таго, каб падняць нас, якія падаем пад цяжарам нашых грахоў і нашай немачы. Такі наш Господь. А давайте паглядзім на Псалом 145, які сёння касцёл моліцца. Пан міласэрны і ласкавы, доўгацярплівы, шмат міласцівы. Пан добры да ўсіх, не да мяне і да цябе, не да добрых і справядлівых, не да пакорных і лагодных. Пан добры да ўсіх. І міласэрнасць Яго над усімі стварэннямі. Вось это пакора Бога перад чалавецтвам. Цяжка нам это зразумець, правда? Бог так прыніжаецца для нас, браты і сёстры, кожны раз, калі мы ўдзельнічаем у святой імшы. Мы ж не проста успамінаем смерць Езуса. Мы яе перажываем. Езус прыніжаецца аж да смерці кожны раз, калі мы ўдзельнічаем у святой Еўхарыстыі. Памірае за нас для чаго? Прыніжае сябе для чаго? Каб нас падымаць. Это таямніца Божай пакоры. І Езус кажа: прыйдзіце да мяне, усе, хто не мае сілы, усе, хто ўпаў, усе, хто ляжыць, усе, хто пакутуе, церпіць і памірае. І я супакою вас. Толькі ад мяне вучыцеся. Не ад свету учыцеся.
Не сваёй гардыні слухайце, не паддавайцеся сваім крыўдам, падазронасці, асуджэннем, але вучыцеся адмене пакоры і ціхасці. Дайце мне месца ў вашым сэрцы, у вашай душы, каб я перамог вашу немач, каб я вас падняў, а праз вас падняў другога, трэцяга, чацвёртага, пятага. Такі наш Гасподзь. І калі мы чытаем псалом, усім нам вядомы, 51-й псалом, пакутны псалом Давіда, «Мізерere mei Deus», «Змілуйся надо мною, Пане». У 19-м вершы гэтага псальма мы бачым, як Давід, прайшоўшы свой шлях граху і пакуты, кажа такія словы: «Ахвяра Богу – это дух спакутаваны, сэрца стурбаванага і пакорлівага, Божа, ты не адцураешся». Вось такога сэрца пакорнага і стурбаванага, спрацаванага, выцерпенага, ачышчанага Бог не адцураецца. Разумееце, што так важна кардыётэрапія? Маё сэрца павінна пераліцца не раз пераліваннем крові, каб ува мне пачала жыць кроў Езуса. Каб маё сэрца стала пакорным на ўзор ягонага сэрца. Іншага шляху, браты і сёстры, няма. Тое, што свет абяцае, альбо секты абяцаюць, некай там эўфарыі духоўнай, некага шляху медытацыі, якія прыносяць шчасце і свабоду, это все ілюзія. Шлях Божага Сына – это шлях цярпення, выпрабавання і пакоры, уніжэння. Перад Богам трэба унізіцца, каб Бог цябе падняў, і тады ты зможаш падымаць іншых. Дазволь Богу цябе падымаць, не знехвочвайся сваімі цяжкасцямі, праблемамі, грахамі. Это таямніца Божай міласэрнасці, мы яе ніколі не зразумеем галавой. А злы дух нас канцэнтруе на нашых немачах і слабасцях, тыкаючы нас носам, што ты вінаваты, паглядзі, Бог цябе не любіць, Бог цябе не падыме. Падыме, толькі Бог падыме пакорнае сэрца. Д'ябал баіцца пакорлівага сэрца. Чаму наша мамачка Марыя паказвае нам гэты шлях пакоры? Нашы пілігрымы глыбоцкія выслухалі канферэнцыю пра пакору в часе пілігрыму. Это важная тэма. І Гасподзь як бы пацвярджае нам сённяшняй літургіяй, Словам Божым, што гэта шлях аздараўлення нашага сэрца. Дазвольма, браты і сёстры, Господу дзейнічаць. Святы Павел, вяртаемся да другога чытання, у пасланні да рымлянаў. Сёння кажа так: «Калі вы жывяце паводле цела, памрэце». Калі мы жывём толькі паводле чалавечага мышлення і на ім канцэнтруем увагу, не чуем Бога, не дазваляем Богу нас аздараўляць, падымаць, то д'ябал мае над намі ўладу. А калі забіваеце духам з вялікай літары, калі духам Езуса забівае свой эгоізм, свае цялесныя патрабаванні, жыць будзеце, Павел кажа. Дух Езуса, Дух Святы нясе нам аздараўленне і чыніць нашы сэрцы на ўзор сэрца Божага. Мы разважалі з вамі некалькі тыдняў пра Найсвяцейшае сэрца, пра тытулы сэрца Божага.
Вяртаюся да гэта для таго, каб яшчэ раз нас усіх захвоціць наследаваць Езуса ў гэтым. Бо мы часамі баімся, даверыцца Господу, баімся цярпення, баімся выпрабаванняў. Это нармальна, бо мы да гэтага не створаны, але іншага шляху да святасці, да дасканаласці няма. Нават калі ляжыш, не маеш моцы і сілы ўставаць, то памятай, што ёсць той, хто цябе падыме. Толькі сэрца сваё Богу аддай, скрушся перад Богом. Скажы: Господи, я не магу, у мяне сіл няма. Я не ведаю, што і як далей, але Табе аддаю маё сэрца. Благаслаўлёны Ты, Ойче, Пан неба і зямлі, бо Ты адкрыў таямніцы валадарства дзецям. Вось эта добрадзейнасць пакоры – это адна з рысаў дзяцей, якія слухаюцца Бога, Айца, слухаюць, пакорнага. Молімся аб гэтым дары для сябе сёння, праз сэрца Езуса. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрца маё да Твайго сэрца падобным. Амин.